Вітаю, шаноўнае спадарства. 26 студзеня прамаскоўскі рэжым у Беларусі праводзіць чарговую спецаперацыю пад назвай «Выбары прэзідэнта Рэспублікі Беларусь». Ну, адметнасць, неадметнасць гэтай аперацыі, але падобныя спецаперацыі мы назіралі з моменту абрання Лукашэнкі на пасаду прэзідэнта ў 1994 годзе. Усе наступныя выбарчыя кампаніі былі такімі ж спецаперацыямі. Там нічога падобнага на выбары не было. Былі пэўныя змены у працэсе правядзення гэтых спецаперацый, але сутнасць заставалась той же самай. Неважна, як людзі галасуюць, неважна, колькі прыйшло, а галоўнае, што Лукашэнка сфальсіфікуе выбары праз свае камісіі, заранее падрыхтаваныя праз іншыя структуры, спецслужбу, напішуць патрэбныя вынікі. Адзінае, што ўвесь час клапаціла рэжым, гэта каб забяспечыць карцінку, што прыйшлі людзі, і каб, ну, нік фармальна паказаць, што, ну, сапраўды там выбары адбыліся. І, ну, вот гэтая кампанія гэтага года пасля падзей 2000 года, ну, павінна была, ну, уже кажуць, ну, самага-самага апалітычнага чалавека пераканацца у тым, што нічога блізкага на выбары у Беларусі няма. Што рабіць, мы ўвесь час кажам, это відавочна. Не хадзіце туды, дзе эта спецаперацыя праводзіцца, не стварайце рэжыму карцінку. І ўвесь час падчас всіх гэтых спецаперацый рэжым задзейнічае псеўдаапазіцыю, якая якраз зацягвае людзей на гэтыя псеўдавыбары. І, ну, здавалася ж, ну, колькі раз там, раз, два, тры, нічога падобнага. Людзі забываюць, што было раней. Псеўдаапазіцыя зноў працуе, СМІ працуюць. І чарговы раз людзі думаюць, ну, на гэты раз ужо ж будзе, пэўна, па-іншаму, бо апазіцыя ж заклікае. І прыходзіць, ну, і атрымлівае тое самае расчараванне потым. Ну, а гэта выбары тое самае. Некалькі дзён назад вядомы Павел Латушка у інтэрв'ю украінскаму рэсурсу Freedom выдаў наконт гэтых выбараў падобную сентэнцыю: «Прыйдзі, скажи ему нет». Ну, давайте спачатку паглядзім, потым я дам каментар. А как вы полагаете, вот чего больше боится Лукашенко, да, протестов или того, что люди вообще могут проигнорировать это голосование? Да, вот каких-то бюджетников они сгонят, да, какую-то картинку они снимут, но все-таки вот какой будет явка? Вы знаете, для диктаторов самая лучшая тишина. Когда люди остаются дома, когда люди просто лежат на диване, подложили подушечку под голову и смотрят телевизор. Смотрят кино или какие-то выпуски новостей, пропаганды о том, как идет эта избирательная кампания. Согласитесь, это самая лайтовая, самая мягкая, самая лучшая ситуация для диктатуры. Бойкот в системе диктатуры никогда не срабатывал и не сработает никогда. Для них это выгодно. Нет проблем, они дорисуют столько людей, сколько надо, нарисуют цифр столько, сколько надо. Вопрос, когда что можно сделать в диктатуре, в тоталитарной системе, здесь тоже ограниченные инструменты. Мы предлагаем пойти и сказать «нет» всем, кто там в этих списках. Это, к сожалению, единственное из возможных действий. Оно не идеальное. Я не пытаюсь подать, что это супер вариант, который приведет к изменению в стране. Это единственная возможность проявления политической активности. Для нас, как для Белорусских демсил, для меня как политика важно, чтобы белорусы политически были активны, безопасно активны, потому что выйти на улицу с протестом – это сесть в тюрьму. И призвать сегодня белорусов: «Давайте выйдем на улицу и свергнем этот режим», – это значит просто отправить под дулы автоматов. Лукашенко изменил законодательство и дал право стрелять армии, нести ответственность. Потому что единственная возможность – это пойти и проголосовать, проголосовать даже неправильное слово, мы не предлагаем участвовать в выборах, поставить знак против всех. Система внутри, она получит этот месседж, что десятки процентов, 50, 60, 70% против него. Они сфальсифицируют, да, здесь иллюзий тоже нет. Но информацию КГБ, оперативно-аналитический центр, подчиненный напрямую Лукашенко, даже его служба безопасности, которая является фильтром проверки любой информации от КГБ, от МВД, от ОАЦ, она ему положит на стол данные, что он реально проиграл. И социология об этом говорит. И это очень важно, чтобы знали чиновники вокруг него. Я скажу так, что сегодня, глядя на стареющего Лукашенко, никто не знает, проживет он 5, 10, 20 лет, год, один день. Но вместе с тем у них в головах уже начались процессы. А что мы будем делать, когда его не станет? И вот на эти процессы он влияния не имеет. И чем больше они получат информации, что абсолютное большинство белорусов против него, тем активнее будут проходить процессы в их головах. Это системная, муторная, тяжелая, но это работа. Сегодня это единственный, к сожалению, способ давать этот сигнал этой системе, элитам вокруг Лукашенко. Ну, глядзіце, спадарства, для чалавека неабазнавага, ну, нават можа падасца і правдзівым вот это падыход спадара Латушкі. Ну, больш таго, я памятаю, ну, падчас ранейшых кампаній была яшчэ запущена такая тэза: «Но надо же что-то делать». Ну, мы заўжды адказвалі: ну, любыя дзеянні псіхічна адэкватных людзей, яны маюць рацыянальны характар. Ну, биться головой об стенку – это тоже что-то делать. Але для нармальных людзей гэта не ёсць нармальнае дзеянне. І ну вот заклікае ён прыйти сказаць яму сваё «нет». Прынамсі, гэты слоган ці это распасовачка «Прыйдзі, скажи ему нет», это ж упершыню была запущена ў 2004 годзе, абкатана і рэалізавана. Ну, это я трошку пазней скажу. Ну, давайте зараз. Сфармуляваў спадар Латушка мэты прыходы на выбарчыя участкі. Это фантастычна. Дзеля таго, каб спецслужбы атрымалі праўдзівую інфармацыю пра тое, колькі много людзей супраць Лукашэнкі. Ну, конечно же, мы ж ведаем, любая спецслужба свету – это е хлеб. Мусіць што зрабіць, каб атрымаць праўдзівую інфармацыю пра ворага, пра суперніка, пра сітуацыю ў краіне. Ну, не рэсурсы у Лукашэнкі не хапае, таму прыцягвае Латушку і яму падобную, каб аблегчыць жыццё спецслужбы Лукашэнкі і каб яны ведалі, колькі рэальна людзей супраць Лукашэнкі. Ну, я падпіў трошкі, таму што спецслужбам і ўсім астатнім даўно ўсё вядома. Вядома з першых псеўдавыбараў пасля 1994 года. І пра гэта мы неаднаразова атрымлівалі інфармацыю з розных крыніц. Пра гэта пісалі розныя даследчыкі. Все вядома, што гэта змяніла за гэты час. Лукашенко, як я раней казаў, калісьці звозку пусціў, што народ супраць мяне. Ну, я ведаю Лукашэнку і ведаю людзей вакол яго, асабліва тых, што з Расіі прыслалі. Абсалютна цынічныя, варожа настроілі супраць Беларусі, просто ненавідзяць Беларусь. І робяць сваю справу. Ім трэба краіна, ім трэба тэрыторыя для рэалізацыі сваіх імперскіх планаў. А на тое, што думаюць беларусы, для іх не мае аніякага значэння. Мае толькі значэнне, каб, рабіўшы сваю чорную справу, максімальна гэтую справу зрабіць якасна. Вот для гэтага спадар Латушка, ягоныя калегі і патрэбны, каб забяспечыць вот эту бачнасць таго, што выбары адбыліся. Нават там, ну, хто там ведае, фальсіфікуюць, не фальсіфікуюць, але тым не менш. Трэба людзям трошачку сказаць, бо все этой выбарчай кампаніі мы адсочвалі сітуацыю ў Беларусі. Напэўна, з 2001 года. Так званая апазіцыя выставила супраць Лукашэнкі Ганчарыка. Было номенклатурщика, ясно, Ганчарык потым сам расказаў: ездзіў у Москву, грошы в Москве требовали, то зараз проект был Москвы. І самае дзіўнае, насуперак, напэўна, планам Москвы, беларусы тады прагаласавалі супраць Лукашэнкі нават за гэта ніякага, ну, тады нейкія СМІ пісалі, спадара Ганчарыка. Я тады быў на выбарчым участку ў якасці назіральніка, мы назіралі, тады былі адносна яшчэ такія празрыстыя выбары, як это адбывалася. Адбываецца ўжо падлік бюлетэняў, і тады яшчэ сябры выбарчай камісіі раскладвалі бюлетэні па стопачках такіх. І вот за Ганчарыка, ну, бачым, ну, мы сядзім побач, там дазвалялася, мы сядзім побач с этими столами, вот, за Лукашенко, за Ганчарыка, там на астатняе зусім мало. І вот видно, за Ганчарыка вот стопки такие, вот, за Лукашенко такие. І уже подводят вынікі, і одна з гаспадарынь этой выбарчай камісіі паварочваецца до нас і показывае: «Ну, радуйтесь, ваш же перамог». И она, ну, было, что вот, ну, вот, оппозиционером, таму мы пришли за Ганчарыка. А команда тады была, тады яшчэ не писали ў протоколы просто лічбы, которые сверху наведены, а даводили проценты, колькі за Лукашенко, колькі за Ганчарыка, колькі за астатніх, і агаворуся адразу. Склад камісіі. Камісія гэта была цалкам з работнікаў аднаго аддзела прадпрыемства ў Фрунзенскім раёне Менску. Старшыня камісіі — начальнік аддзела, сакратар — яго намесніца, астатнія все это работники этого отдела, так, до слова. И вот яна, эта жанчынка, так вот это сказала, тут и гэтаму ж старшыню давялі лічбы, і ён з калькулятарам сядзіць, падганяе гэтыя лічбы под процент. Это, спадарства, здаецца, на першы погляд это все простенько зрабіць. Оказывается, не. Вот по памяці, там же ў протокол трэба было ўпісаць, колькі выбаршчыкаў на участку, колькі выдадзены бюлетэней, колькі бюлетэней вярнулася, колькі за кожнага кандыдата, колькі бюлетэней несапраўдных, колькі супраць усіх. А тут сядзім мы і назіраем, і ён гэтыя лічбы это падганяе, падганяе, і не як баланс не сухой. Слухайте, я прафесійны эканаміст, шмат гадоў займаўся там рознымі падлікамі, там, звязалась з працэнтамі, гэтак далей. І то разумееш, што вот калі вот так, асабліва стрэсавай сітуацыі, все это падагнаць, это ж сфальсіфікаваць трэба. Калі это была правда, праблем няма. Это чистая арифметика, люди просто записывают. Калі штось і сходзіцца, ну, там, можа, бюлетэнчык адзін туды-сюды там не ўлічылі, але элементарна робіцца. А вот калі падагнаць зверху процент, это уже проблема. И это бедный старшыня комиссии, он пачырванеў. И он стал потеть там, нервавацца. Ягоная сакратар камісіі тое самае. Урэшце рэшце ён дэманстратыўна, пры нас уже забыўшыся всё, бярэ это, значит, протокол, отходит у бок кудысьці так вот, далёка не адыходзілі, выписывая там это, ну, зазіраем нейкую там яшчэ нейкі нататнік, это мы бачым, пры нас это адбываецца. Описывая, падыходзіць уже такі чырвоны, і на стенд тады, па-дзеючым заканадаўству, на стенд павінны былі вывешваць. Вывешвае это протокол. І там, ну, мы же бачылі стопки. За Лукашенко во, за Гончарика во. А тут наоборот. За Лукашенко там не пошли велізарныя працэнты, за Гончарика трошечку. І вот гэтая спадарыня, которая казала: «Ну, вот ваш», яна, ну, она на весь это покой войкнула. І так гучна, так разгублена, і сябры этой комиссии так вот, эта старшая комиссия ще там психанул, там, ну, Сітуацыя была падобная. Дарэчы, потым, калі уносілі ўжо наступныя выбары, змены у выбарчае заканадаўства, забаранілі, як по-русски записали, не допускаются междометия з боку сябраў выбарчых камісій. То есть, очевидно, мы абмяркоўвалі это неаднаразова, вот это вой, ну, ой, это спадарыні, ну, знаешь же, слухают, не секрет, то, видно, улічылі. Это, может, не только у нас это была ситуация. Иначе, конечно, спадарства, калі на 2004 год рэжым уже там, прадбачваўся, запланаваў рэферэндум па зняцці абмежаванняў на прэзідэнцкія тэрміны. А адразу хочу сказаць, гэта было супраць канстытуцыі, першае, а па-другое, гэта было супраць дзеючае заканадаўства, выбарчае заканадаўства. Вось я зачытаю, як артыкул 112 выбарчага кодэксу записано было так. Не, на референдум не могут выноситься пытанні, связанные с выборами и выбранием президента Республики Беларусь. То есть Лукашенко оглушил, что будет проводить абсолютно антизаконную акцию. Вот давайте, вот вы не оппозиционеры, іншыя оппозиционеры. Я інше, все, что ранее рабіў Лукашенко. Вот, узурпацыю ўлады, рэферэндум 96 года, разгон парламента, раней 95 год збіццё дэпутатаў, у тым ліку мяне. И вот 2001 год — это массовая фальсификация. Дальше хочу сказать, не только вот я и мои коллеги бачылі на этой выбарчай участке. Наши коллеги сидели по всей Беларуси. И абсолютно однозначно была картина. Мы тогда анализ зарабілі, что Лукашенко проиграл Гончаруку с треском. И зараз не могу забрать лічбы, оценки, которые были зроблены. Но серьезно, наверное, проиграл. И вот был 2004 год. И что вы думаете? Вы? Ясная реакция. Не, бо не рэферэндум трэба, каб дзве траціны была яўка. Это трэба, выбачай, дзве траціны трэба, каб прагаласавала. Адпаведна, трэба вельмі, ну, зрабіць нейкую неверагодную рэч з улікам тых жа выбараў 2001 года. Як рэжыму забяспечыць тут правядзенне этой спецаперацыі? И вот тут была проведена магутнейшая кампания с боку псевдооппозиции, СМИ, вот под этим лозунгом «Приди, скажи, яви свое нет». Ну, табе абвясцілі кансерватыўная хрысціянская партыя БНФ, Беларускі народны фронт абвясцілі байкот. Але, па праўдзе сказаць, перабіць гэта я не, ну, скажем, ну, не маю цяжкасці ацэніць, колькі было грошай укінута у гэтай псевдаструктуры, у так званыя дэмакратычныя СМІ. Кампанія была вельмі магутная. Цікава, як я прыводзіў эпізод, сведкамі якога мы былі. Конечно, все это ГБ было подключено, як ГБшная машина, спецыфічная выгляду такая, завешана антэнамі, это, «Жигулевок» с роторным рухавіком такі спецыфічны, подъехали до стенда на улице, где это выбарчыя матэрыялы, і чатыры такія хлопцы моцненькія, і адначасна клеюць два плаката: «Приди, скажи, яви свое нет» и «Голосуем за Лукашенко». Ну, это что, шизофреники, у которых вот в голове? Что подобное? Ну, нормально рабілі сваю справу, ім галоўнае было забяспечыць яўку выбаршчыкаў на выбарчы участак. А адбываліся цуды такія, быў фенаменальны гераізм апанентаў Лукашэнкі. Вот як оно выглядала, по всем городе з'явіліся плакаты. Вот, глядзіце, вот, «Скажем Лукашенку нет». Ну, вывешивают такие плакаты, и милиция, лохи, лоханулись, где ловили героев. И, знаете, столько много героев, по всем городе эти плакаты, и по всем городе милиция, слухай, не спрацоўвае, спецслужбы не спрацоўвае. Не то, что теперь, да, вот только паспрабуй. Вы ж поглядите, какие плакаты, ж не просто высят. Это колькі часу трэба, это ж самый центр Минску. А во як адбывалася. Вот, вот я. працавалі сродкі масавай інфармацыі. Ясна, што лукашэнкаўскія сродкі масавай інфармацыі вовсю трубілі: «Прызін, за Лукашенко, прыходзьце, за рэферэндум». І глядзіце, вот покажу такие вот, я специально ставил. Референдуму так. Як вы думаете, это кто там? Саўдолі это? Зараз вот раскрываю секрет. «Наша Ніва». «Наша Ніва». Першая беларуская газета. Референдуму так. То есть лукашенковскому, антызаконнаму, антыканстытуцыйнаму рэферэндуму. Так. Вот што рабілася тады. І здаецца, з 2001 года ну, же ж варта сказаць, СМИ, которые рабілі вот, ну, нормальные, ж, вы ж все ж умели, што яно робяць. Ну, грошай же столькі далі. Рэдакцыйныя заданні выконваюць. І рабілі эту чорную гнусную справу. Але вот цікавая рэфлексія аднаго вельмі вядомага у Беларусі чалавек. Вот я покажу раздрукоўку, як яна выглядае. «Белгазета» на наступны дзень, спадарства, 18 кастрычніка 2004 года. Назва, можа, вы паспелі ўжо прачытаць. «Я хочу увлекаться политикой и водкой тоже хочу увлекаться». Вот это назва. Виктор Мартинович, спадарства. Коротенький текст. Итак, итоги референдума известны. Почти наверняка найдутся идеалисты, которые от этой политической кампании ожидали чего-то другого. Почти наверняка эти идеалисты пребывают сейчас в глубокой депрессии. Если считать, что политика самое главное в жизни, то повод задуматься, а может быть, даже расстроиться действительно есть. Ну, стоит ли? Ну, вот водкой можно это. То есть, разумееце, якая ступень цынізму? То есть, цудоўна, ён, яго калегі ведалі вынік этой кампаніі, але працавалі на эту кампанію, бо, ну, як вядома ж, ну, що, ну, палітыка ж не все ж жыцці, правда? Ну, же ж і грошыкі, есть же там гарэлачку, которую можно попить, ці можа потым гарэлкай сумленне заліць. Бо вот эту подлость супраць свайго народа, супраць сваёй дзяржавы, это ж людзі сведама рабілі. І, ну, маючы імідж дэмакратаў, беларусаў, Магроза, бацькаўшчына. І вот пасля гэтага, ну, залівалі гарэлачкай. Ну, ідэалісты у дэпрэсію, напэўна, бы. Ну, колькі там этих ідэалістаў было, напэўна, былі людзі. То в основном, конечно, людзі простыя, звычайныя, якія глыбока, можа быть, не вникали ў палітыку. Жыццёвы клопат это нармальны стан любого грамадства, дзе бальшыня людзей жыве сваім жыццёвым клопатам. Але людзі палітыкі, людзі, которые працуюць у СМИ, прычым як Виктор Мартинович, ён же працаваў в этом накірунку палітыкі. Прынамсі, ён у сваёй газеце шмат гадоў пад псеўданімам пастаянна пісаў гнусныя опусы супраць Зянона Пазняка. Это калі хтосьці будзе пісаць біяграфію нашага знакамітага пісьменніка, не забудуцца это таксама пісаць, раздрукаваць все эти артыкулы, якія былі напісаны гэтым чалавекам. І, знаете, у меня тут няма, як кажуць, раздвоения, вот же это ж хороший пісьменнік, а вот як публіцыст і дзеяч. Не, чалавек ёсць такі, якім ён ёсць. І яго, ну, у будучыні, напэўна ж, это будуць ацэнкі пісаць і крытыка, і, можа быць, іншыя артыкулы, звязаны з творчасцю этого чалавека. Конечно, і будзе і гэта ўпісана. Мы ведаем шмат у гісторыі, калі пісьменнікаў ацэньвалі і що не ацэньвалось, які дало жыцця пайшлі не толькі па ягонай пісьменніцкай творчасці, але і праз прызму палітычнай дзейнасці, сумленнасці, грамадзянскай пазіцыі. І у вас, спадарства, Павел Латушка. Ну, здаецца, чалавек. Любы чалавек можа памыляцца. Ну вот працаваў на рэжым у камандзе Лукашэнкі, міністрам быў. А цяпер у апазіцыі. Кожны можа пераменіць думкі, кажуць, пакаяцца і стаць разам з народам. Але што от гэта вот? І праз 23 гады спадар Латушка не зразумеў, што адбывалася у Беларусі. Так ён уже быў у структуры да самай версіі. Да? Больш таго, ён атрымліваў ту інфармацыю, якую не атрымлівалі просто, як мы кажам, звычайныя людзі праз СМІ. Я ведаю, як это робіцца, калі там закрытая інфармацыя, збіраюцца это пэўныя выбраныя людзі, ім даводзіцца рэальныя дадзеныя па сітуацыі, ацэнкі даюцца. Ён жа быў у гэтай камандзе. І ён такое наіўнае дзіця, ён не разумее, што зараз робіць. Спадарства, все это зразумела для мяне у прыватнасці. Я шмат гадоў вызіраў все это дзеянні розных асобаў. Нават магу здагадвацца аб матывацыі дзеянняў некаторых такіх асобаў, як не толькі як Латушкі, як Мількевіча, допустим, Казуліна, якія добра ў свой час папрацавалі на рэжым. Я некалі, ну, можа, это ўжо ладно. Тэма другая, каб не перагружаць, спадарства, вас інфармацыяй. Скажу под конец толькі. Вось гэта інфармацыя, которую вот, это видео, которое мы с вами паглядзелі, гэта толькі один эпізод для ілюстрацыі таго, што зараз уяўляе сабой вот эта вот псеўдаапазіцыя, што адбылося, калі хто вы зразумеў, яшчэ ў 2020 годзе. І момант, ён гаворыць пра бяспеку. Спадарства, хвілінку. Пра бяспеку. Ён заклікае людзей прыйсці на выбарчыя ўчасткі, дзе там будзе спецсітуацыя з улікам тых ну, інструкцый, якія дадзены, пра якія мы ведаем, пэўным міліцыянтам, спецслужбоўцам. Бо дзякуючы Латушку і ўсім астатнім, якія памаглі рэжыму правесці спецаперацыю ў 20-м годзе, у рэжыме ж ёсць все дадзеныя пра тых людзей, якія падпісваліся за альтэрнатыўных кандыдатаў. Любы чалавек, які ў 20-м годзе падпісаўся за любога альтэрнатыўнага кандыдата, ён ужо ёсць у пэўных спісах. Больш таго, супраць тых людзей, якія падпісваліся за альтэрнатыўных кандыдатаў і працавалі ў сілавых структурах, ужо далі меры прыняты вельмі сур'ёзна. Вот, ну, хотя бы вот я показывал, вот это столько уже писали. Третья хваля апрацоўкі подпісаў: звальняюць супрацоўнікі, чые родныя падпісаліся за Бабарыку. Нават не они самі, родныя. Это ж не толькі МУС, это і Міністэрства залежных спраў і іншыя. Это все давно было вядома. Прынамсі, я хочу нагадаць, 2006 год, Пазняк собрал подписи, але не пайшоў на это выбарчыя участкі, заявіў, што я не хочу, каб прозвішчы наших людей были передадзены лукашистам для рэпрэсій. Это ще 2006 год. Як тады все эти псевдоопозиции ёрнічала Зялуна Пазняка? І вот прайшло столькі гадоў, спадар Латушка апанентаў, якія вядомы, заклікае: ідзі на выбарчыя участкі, там цябе зашакаюць з наручнікамі, бо тых, каго яшчэ не паспелі рэпрэсаваць, то вот есть яшчэ одна нагода для таго, каб это зрабіць, і спадар Латушка у гэтым паспрыяе. Спадарства, ну, тут. Можа быць, я тут шмат непрыемнага сказаў. Але глядзець жа трэба не толькі на то, што спадары латушкі гавораць і дзейнічаюць. Яшчэ аб'ектыўны працэс. То есть рэальны, то, што вот прапануе спадар Латушка, каб больш дасканала даведаліся спецслужбы, колькі людзей супраць Лукашэнкі. Да? Так вот, без гэтага мы ведаем: абсалютная большасць беларусаў супраць прамаскоўскага рэжыма. Абсалютная большасць беларусаў за незалежную Беларусь. І зараз працэсы, якія адбываюцца вакол Беларусі, конечно, маюць больш вызначальны характар, это, конечно, вайна ва Украіне. Я вельмі спадзяюся, і не толькі спадзяюся, пэўна, дзеянні раблю, каб все ж таки тая новая палітычная сіла, якая ці не новая, новая адміністрацыя ў Амерыцы і, можа быць, тыя палітыкі, якія ў Еўропе за Украіну і за Беларусь, можа быць, супольна здолеюць зрабіць такія дзеянні, якія кардынальна зменяць сітуацыю і ва Ўкраіне, і, адпаведна, ў Беларусі. Тэндэнцыя такія ёсць. Не буду тут вялікім аптымістам, я тут часам люблю казаць, я асцярожны аптыміст, але і падставы аб'ектыўныя для гэтага ёсць. Важна, што нам рабіць. Нам, паўтаруся, нам важна насуперак ворагу Масквы застацца беларусамі. Гаварыць па-беларуску, жыць Беларуссю, жыць беларускай, ведаць беларускую гісторыю, беларускую культуру, падтрымліваць гэта ў сваіх сем'ях, гуртавацца, ведаць адзін аднаго, прынамсі ведаць і ворагаў, бо прыйдзе час, калі Беларусь будзе вольнай, трэба ведаць, хто патэнцыйны непрыяцель, бо зараз вот в Украине мы назіраем этой ситуации, это, як раскрываюцца это кансервы, засланыя Москвой, і робяць шкоду, наводзяць расійскія ракеты і так далей. Дзякуй Богу, СБУ і іншыя структуры украінскія спраўляюцца, але тым не менш шкоды гэтыя ворагі нанеслі шмат Украіне. Таму гэта трэба ведаць. А на заканчэнне свайго выступа хочу сказаць так: спадарства будзе упэўнены ў сваёй перамозе. Самае галоўнае — мець сілу духу, быць сабой, быць нацыяй, быць беларусамі, быць салідарнымі адзін с адным. Жыве Беларусь, слава Украіне, мы пераможам.